Вітаю ўсіх, дарагія сябры! Гэта першы ў гісторыі набор навукова-папулярных відэаролікаў, створаны аднім чалавекам на 33 мовах. Я раблю ўсе мае відэа, выкарыстоўваючы толькі машынныя перакладчыкі, без дапамогі іншых людзей. У далейшым я распавяду вам пра мой метад вывучэння моў, а цяпер я буду гаварыць пра адну займальную старадаўнюю таямніцу. Адкуль бяруцца дрэвы? Людзі пачалі задаваць гэты просты пытанне тысячы гадоў таму, але адказ на гэтую старажытную загадку здзіўляе і сёння. Першы відавочны адказ здаецца вельмі просты. Дрэвы растуць з насення. Калі вы хочаце вырасціць дуб, вы бераце жолуд, кладзеце яго ў зямлю і атрымліваеце дрэва. Але гэтага недастаткова. З маленечкага жолуда, які важыць некалькі грамаў, вырастае вялізны дуб, які можа важыць больш за 10 тонн. Адкуль жа бярэцца ўся гэтая маса? Другі адказ таксама просты, верагодна з зямлі. Дрэва не можа блукаць вакол у пошуках ежы, яно можа толькі атрымаць сваю масу ад глебы пад сабой, праўда? Насамрэч не. Вада, вядома, в асноўным ідзе з зямлі праз карані. Але як жа наконт самой структуры дрэва? Наконт большай частцы сухімасы яго драўніны? Нават тысячы гадоў таму назад старажытныя грэкі і рымляне разумелі, што калі дрэва, якое расце, проста цягне глебу вакол сваіх каранёў уверх, то ўрэшце рэшт пад гэтым дрэвам павінна з'явіцца велізарная яма. Калі вы стаіце пад дрэвам, проста паглядзіце на ўсю масіўную структуру над галавой і ўявіце сабе, што ўсё гэта прыйшло з-пад зямлі пад нагамі. Гэта павінна пакінуць яму ў аб'ёме некалькі кубічных метраў. І тым не менш, зямля застаецца плоскай у той час, як жолуда, які вы паклалі ў глебу, проста расце і расце дрэва. Здаецца, што яго маса з'яўляецца з ніадкуль. З'яўляецца як быццам з паветра. І так, гэта і ёсць дзіўны адказ на загадку. Дрэвы атрымліваюць асноўны кампанент сваёй структуры з паветра. Як жа гэта адбываецца? Праз працэс, званы фотасінтэзам. Целы ўсіх жывых істот на нашай планеце пабудаваны з доўгіх малекул – бялкоў, вугляводаў, нуклеінавых кіслот, тлушчаў і іншых. Усе яны уяўляюць сабой доўгія ланцюгі атамаў вугляроду з прымацаванымі або устаўленымі атамамі кіслароду, азоту, вадароду, фосфару і іншых элементаў. Але дзе ж можна взяць вуглярод, каб іх зрабіць? З атмасферы, з вуглякіслага газу. Расліны, водараслі і цыанабактэрыі ловяць малекулы вуглякіслага газу з паветра, адрываюць ад іх кісларод, вяртаюць яго в атмасферу, каб мы маглі ім дыхаць, і выкарыстоўваюць атамы вугляроду для стварэння доўгіх малекул. Напрыклад, глюкозы, з якой затым робіцца цэлюлоза, асноўная малекула драўніны. Хіба гэта не выдатна? Вада – гэта вадкасць, дыяксід вугляроду – гэта газ, абодва слабыя і эфемерныя. Але калі іх аб'яднаць у складаную структуру, з іх можна стварыць магутнае дрэва. І вада, якую дрэва атрымліваюць з глебы, таксама паступае з паветра ў выглядзе вадзяной пары, якая кандэнсуецца і выпадае на зямлю ў якасці дажджу. І азот, які неабходны для вытворчасці бялковых малекул, таксама бярэцца з паветра бактэрыямі, якія жывуць у каранёў дрэв у працэсе, званым фіксацыяй азоту. Калі дрэва расце, вуглярод вакол яго ператвараецца ў дрэва. Калі дрэва згарае або распадаецца, большая частка яго вяртаецца ў паветра. І тое ж самае дакладна для ўсіх раслін. І мы, людзі і жывёлы, сілкуемся раслінамі і будуем з іх нашы ўласныя целы. Таму структура нашых уласных цел таксама ў канчатковым выніку пабудавана з паветра. Паглядзіце на блакітнае неба і белыя аблокі ў сонечны дзень і ўявіце, што гэта тое, з чаго ў асноўным і складаецца ваша цела. З паветра, якое вы бачыце як блакітнае неба, ствараюцца вашыя структурныя малекулы. З аблокаў прыходзіць вада, а сонечнае святло забяспечвае энергію. З іншага боку, калі мы стаім на старых могілках, дзе расце шмат дрэў, нам можа здацца, што целы памерлых знаходзяцца пад зямлёй. Але мы памыляемся. Там застаецца фасфат кальцыя, неарганічны матэрыял, які робіць нашы косткі цвёрдымі і моцнымі. Але іншыя складаныя структуры ад тканін да малекул распадаюцца і зноў паглынаюцца раслінамі, якія мы бачым вакол нас. Целы памерлых на могілках знаходзяцца не ў зямлі пад нашымі нагамі. Не, яны сталі галінамі і лісцем у небе над нашымі галовамі. У знакамітым рамане Станіслава Лема ёсць планета, званая Саляріс, адзіным насельнікам якой з'яўляецца разумны акіян. Да навукоўцаў, якія жывуць на касмічнай станцыі і вывучаюць планету, прыходзяць дзіўныя наведвальнікі, якія выглядаюць як знаёмыя ім людзі. Акіян Саляріса ўмее ігнараваць гэтых наведвальнікаў, зыходзячы з інфармацыі, якую ён збірае з мозгу людзей.
Гэта, вядома, навуковая фантастыка, але існуе і рэальная планета, пакрытая акіянам, які можа генераваць складаныя структуры і растваряць іх назад. І гэтая планета Земля. Акіян – гэта атмасфера, інфармацыя наша ДНК, а структуры – гэта мы ўсе, жывыя істоты на Зямлі. Вуглярод на нашай планеце цыркулюе паміж двума станамі – простымі малекуламі вуглекіслага газу в паветры і складанымі арганічнымі малекуламі ў нашых целах. І гэты працэс працягваецца заўсёды. Нават цяпер, калі я размаўляю з вамі, я выдыхаю вуглекіслы газ, які ствараецца пры разбурэнні і акісленні вугляродных ланцюгоў, якія я атрымаў з ежы і якія некаторыя расліны стварылі месяцы або гады таму. Частка вугляроду, які я выдыхаю, нават была часткай майго ўласнага цела. Структурныя бялкі па розных прычынах распадаюцца і выкарыстоўваюцца маімі клеткамі як паліва, пераходзячы ў вуглекіслы газ. З кожным словам і кожным выдыхам я завяршаю цыкл, пра які распавядаю ў гэтым відэа, і аддаю частку самога сябе назад у атмасферу. Эклезіяс сказаў, што нашы целы – гэта прах, які зноў вернецца ў прах. А мы можам сказаць, што нашы целы прыходзяць з паветра і вяртаюцца ў паветра з кожным нашым дыханнем.